Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, я выбачаюся за невялічкую такую затрымку, але вы нас павінны зразумець, таму што нашыя госці з самого Ізраіля, з Єрусаліма до нас подключиліся. Пакуль сігнал дайшоў туды-сюды, ну вот троху і затрымаліся з выхадам. Таму, калі ласка, вы уж нас прабачайце, але ёсць тэхнічныя моманты, і тым не менш вельмі рады прадставіць наших гасцей. Фолк-спявачка, кампазітарка, выкладчыца, прадзюсарка фестывалю Марка Шагала ў Єрусаліме. Можна працягваць спіс, там ён вялікі, але тым не менш неаднаразовая госця наших эфіраў Ірына Катвіцкая. Вітаем зал, бурныя апладысменты. А таксама творчы дуэт мастакоў з Віцебска. Праўда, яны неяк не дуэтам гэтым разам сели, а раздзяліліся па розных памяшканнях. Тым не менш, Лілія Павлова, добрый дзень, спадарня Лілія, і Павел Сарапеня. Прывітанне, спадар Павел. Нагодай для нашай сустрэчы такой наладзіць мост паміж Варшавай і Єрусалімам стала, як вы ўжо здагадаліся, фестываль Марка Шагала, які прайшоў, скончыўся буквально пару дзён таму, праладзіўся ў Єрусаліме. І адпаведна, слухайте, я не ведаю, ну, відаць, да ўсіх вас, як да і прадюсераў, і удзельнікаў гэтага фестываля пытанне. Но я ж так разумею, вайна, зараз фактычна ідзе вайна, і Ізраіль удзельнічае вайны. Ці час зараз для розных вось таких культурніцкіх мерапрыемстваў, імпрэзаў, фэстаў, можа быць, не пра гэта трэба думаць найперш? Ірына. Да, Зміцер, дякую вялікае, што запрасілі ў госці. Шаноўнае спадарства, вітаю ўсіх. Па-першае, фестываль не скончыўся, ён будзе цягнуцца яшчэ ўвесь год. Гэта цэлы шэраг мерапрыемстваў, выставы, канцэрты, спектаклі на беларускай мове. Усё гэта пад імем Марка Шагала. А што тычыцца вайны, то ведаеш, вайна — такой момант у нашым жыцці, калі вельмі хочацца жыць. Вельмі хочацца жыць, да, любіць, кахаць, тварыць, і гэта толькі нас, ну так, знаеш, дадае нам такіх байцоўскіх сіл, моцый і ўсяго. Ратуйся мастацтвам. Лілія, вось сапраўды, мастацтва как бы у такія часы якую ролю адыгрывае, на ваш погляд? Ці мусіць адыгрываць? Вельмі важную, бо ты можаш выразіць свае пачуцці праз мастацтва і несці нейкія добрыя эмоцыі. Наогул, мае карціны вельмі светлыя і яскравыя. Мы ўжо ў такім цяжкім стане знаходзімся доўгі час. І спачатку гэта быў крызіс, але зараз мы трошки адраджаемся ў мастацтва і намагаемся працаваць і радавацца жыццю. Хай не прагучаць наши тут мае словы зараз нейкі там па-сексісткі, але Павел, вот як мужчына, скажите, вот ваш погляд на гэтую праблему вайны і мастацтва, наколькі яны сумяшчальныя ўсё ж таки? Ну, я мяркую, что сумяшчальныя, тому что, як Ліля адказала раней, мы былі ў нейкім крызісе, пандемія, войны, одна, другая, невядома, можа, зараз третья. Але ж мы павінны выйти з гэтай дэпрэсіі, павінны даць нейкім аматарам мастацтва, музыкі, каб была магчымасць працягваць жыццё, каб не пытацца зноў вайсці ў гэтае чорна-белае адчуванне таго, што адбываецца зараз. Гэта наш адказ таму, што зараз на нас навальваецца, але мы моцныя людзі, мы павінны з гэтым змагацца праз мастацтва, праз музыку, праз нейкія выступы свае. Я так мяркую.
Дзякуй. Ірына, я вярнуся да вас як да прадзюсаркі фестываля і давайте, можа быць, пару словаў гісторыю і ўвогуле троху раскажыце пра фестываль Марка Шагала. Гэта што? Тым больш вось зараз прагучалі такія шакуючыя, можна сказаць, словы про тое, што мы ж прывыклі фестываль там 2 дні, 3 дні, ладно, там тыдзень, но цэлы год. Вот што гэта за фестываль, каму ён скіраваны, якая яго канцэпцыя, увогуле там пару словаў пра гэта ўсё. Фестываль праходзіць ужо 4-й раз, гэта міжнародны фестываль, і мінулых годах да нас прыязджалі артысты з розных краін. У гэтым годзе толькі ізраільцяне, таму што зразумела, што не кожны будзе рызыкаваць. Але у 2017 годзе ў Іерусаліме адкрылася плошча Марка Шагала. Менавіта ў тым будынку, дзе ён жыў, тварыў, гуляў, парк яго, да. І з гэтага і пачалося наша мерапрыемства. Кожны год 7 ліпеня, гэта дзень народзін мастака Марка Шагала, мы все збіраемся там і адчыняем наш фестываль. Таму ён у нас кожны год з адной той жа даты. У беларусаў гэта Івана Купала, так. І гэта такой фестываль, які аб'ядноўвае розныя жанры. Гэта і музыка, гэта і спевы, інструментальная музыка, гэта мастакі з карцінамі. У гэтым годзе мы рабілі галерэю, дзе выстаўляліся мастакі, і такія ўжо вядомыя, як Ліля з Паўлам, і зусім маладыя зоркі. Потым мы з табой паразмаўляем пра гэта, бо я табе дасылала матэрыялы. І ў кожнага з нас, тых, хто удзельнічае ў арганізацыі гэтага фестываля, ёсць свае карані, свае сувязі з Беларусю. І, напрыклад, ты ведаеш пра мяне, і, канешне, Ліля, Павел, яны ўвогуле з Віцебска. І астатнія нашыя удзельнікі, яны ўсе добра ведаюць, хто такі Марк Шагал, і як гэта было, калі ён жыў у Беларусі у пачатку мінулым стагоддзя. І гэтак далей. То есть нас аб'ядноўвае яго ідэя вольнай творчасці. Таму пачатак ёсць у фестываля, але ў яго няма там расклада нейкага, размеркаванага графіка, няма там такого, што нехта прадзюсарка, гордая да гучання. Але папросту гэта такая суполка людзей, якія самі ведаюць, што рабіць, як рабіць і гэтак далей. Я толькі дапамагаю у арганізацыі мерапрыемстваў і поиску пляцовак, дзе гэта будзе і як. Лілія і Павел, да вас абодвух будзе пытанне там па чарзе, можа быць, там ці можете перабіваць адзін аднаго, калі там раптам хто-нибудь скажа што-нибудь такое, што думаеш, што ты гаварыш такое. Марк Шагал, для вас, вось для як мастакоў з Віцебска, гэта што? Вот што для вас гэта асоба, гэта как бы, я не знаю, геній гэтага чалавека. Увогуле, што вы, як вы адчуваеце сувязь з ім ці не? Вот пару словаў скажыце. Ліля? На гэтую тэму вельмі любіць разважаць Павел, але я скажу крышачку, каб яму даць таксама слова. Для нас Шагал адыгрывае вельмі вялікую ролю ў нашай творчасці, таму што традыцыі вольнага мастацтва Шагала вельмі вядомы ў віцебскай мастацкай школе, калі гэта ў шырокім сэнсе ўжываць гэтае слова. Шагал у 18 годзе прыехаў у Віцебск і заснаваў там народнае вучылішча, ад якога далей і пайшла ўся мастацкая адукацыя. Але на доўгі час потым ён быў забаронены ў Віцебску. І я думаю, вось як адбывалася адраджэнне шагалаўскай творчасці у Віцебску, можа Павел добра расказаць на прыкладзе сваёй творчасці. Павел, колькі словаў ўсё ж такі, што для вас Шагал і што для беларускага мастацтва Шагал? Па-перше, асабісты свой лёс з Ліліяй. Калі мы вучыліся на мастацка-графічным факультэце, гісторыя мастацтва выкладаў
настаўнік, які не вельмі паважаў гэты тэрмін у мастацтве. І калі мы праходзілі пачатак 18-20 гады, ён, ну, я гляджу, што ён не ўжывае наогул такіх мастакоў, як Малевіч, Шагал, Кандзінскі. Я задаў пытанне, і потым пачаліся праблемы для мяне і для Лілі. Ну, яна, жонка тады была на другім курсе. 5 разоў мы здавалі іспыты, не маглі здаць па гэтай прычыне. Потым, калі я намаляваў карціну, ну, студэнцкая выстава была, і таксама была карціна, прысвечана Марку Шагалу. Яе прыняў худсавет і павесілі. Потым я прыходжу на адкрыццё выставы, работы няма. І яны, ну, сказалі, што прыйшлі некаторыя з абкаму партыі і знялі гэту працу. Сказалі, што гэта не мастак, гэта што гэта за лица сінія, блакітныя, там, чырвоныя, лётаюць тут над горадам, такога не можа быць, гэта не мастацтва. І потым, калі я удзельнічаў у клубе «Узгор'е», таксама до нас прыходзілі некія асобы, которые зараз, я думаю, побач з гэтым імем у Віцебску, і стучаць, грукаюць сабе кулаком у грудзі і гавораць, што мы толькі марылі аб тым, щоб Шагал быў у Віцебску, але ж гэта не так. То есть былі складанасці, і мы гэта адчувалі, што гэта забароненая тэма, але мы таксама адчувалі тое, што гэта вялікае адкрыццё для Віцебска. Марк Шагал, яго імя, яго карціны. Гэта як, ну, напрыклад, Клімт для Вены, да, Аўстрыі. Калі мы прыехалі, то там гэтага мастака алицетварае ён Вену, Аўстрыю. Таксама для Беларусі, я думаю, Шагал гэта нас тут ведаюць нават у Ізраілі. Калі ты гаворыш, што з Віцебску, яны адразу гавораць, што гэта Марк Шагал. Гэта вельмі добра. І мы маркуем, што гэта традыцыя павінна быць, існаваць тут у Ізраілі. І мы больш і больш павінна адчыняць гэтыя прасторы. Палёт. Я да чаго, я выбачаюся, я да чаго как бы задаў гэтае пытанне. Я ведаю, што у мастацкай галерэі у Іерусаліме досыць шмат працаў Шагала вісіць. Правда? А як ён падпісаны там? Рускі мастак. Вот я для гэтага і падводзіў так здалёк вельмі. А наколькі гэта правільна, на ваш погляд? І чаму так адбываецца? Это зусім неправильно лічыць, што Шагал рускі мастак. Ён нарадзіўся у Лёзна. Пішуць у Віцебску, добра. Ён нарадзіўся ў Беларусі, ён працаваў у Беларусі, яго вучні з Беларусі. Гэта беларускі мастак. Ірена, што робіць беларуская дыаспара? Чаму не дамагліся да гэтага часу, каб правільна падпісывалі нашага беларускага мастака знанага? Гэта наезд? Да. Не, да. Гэта план на будучае. Ну, тут яшчэ ўсе бароліся, каб яго плошчу адчыніць. Вельмі цяжка было. Так што у нас такі план паступовы. Давайте ўсё ж таки да цяперашняга, да сёлетняга, а то я как бы ўжо нават разгубіўся, не ведаю, калі на цэлы год фестываль, як тут правільна ўжо класіфікаваць, але тым не менш на гэты бясконцы фестываль Марка Шагала, да яго. Хто ўжо взяў удзел, хто плануецца, ну то есть вот падзяліцеся праграмай, што робіцца, якія імпрэзы адбываюцца ў межах гэтага фестываля. Ну, па-першае, адбыліся некалькі канцэртаў, дзе ўдзельнічала я і ўдзельнічалі інструментальныя музыкі.
з розных гарадоў Беларусі. Па-другое, мы забралі тых мастакоў, якія вось, частка сёння здесь побач са мной. Гэта Лілія Паўлова і Павел Сарапеня. І ёсць яшчэ такія маладыя мастакі, якія ўдзельнічалі яшчэ нават у Беларусі з нашымі таксама вядомымі мастакамі. І я б хацела паразмаўляць пра двух такіх новых зорак дзяўчын: Тацяна Тур, Лідія Матвеева. І яшчэ ёсць адна ў нас цудоўная дзяўчына, Анна Сарапеня. І пра Тацяну Тур я б хацела вось падрабязней расказаць, што яна яшчэ на Беларусі рабіла перформанс разам з Алесем Пушкіним. Стой, я зараз папрашу нашага гукаінжынера, каб ён запусціў відэо, яно там просіць яшчэ хвіліначку, там не до конца яно апрацавалася, так што зараз давай, может быть, пакуль мы потым вернемся да вось гэтых мастакоў і конкретно да Тацяны Тур. Скажи мне, а какие-нибудь тэатральныя пастаноўкі, там, я не ведаю, что, то есть вот больш шырака, что плануецца яшчэ ў бліжэйшым часам? Да, будзе рабіцца, па-першае, у нас яшчэ адзін арганізатар, прадзюсер, гэта Якаў Браўды. Ён і паэт, вельмі заўзяты на беларускай мове, і ён зараз напісаў п'есу, якая мы уже зрабілі першую чытку. Гэта п'еса па матывах жыцця Віцебска часоў Марка Шагала. І там вельмі цікавы сюжэт увогуле. І гэтую пастанову мы будзем рабіць разам з некалькімі тэатрамі, таксама на пляцоўках Іерусаліма. І да нас уже прыходзіла публіка, аўдыторыя, людзі, якія не з Беларусі, але яны вельмі паважаюць, любяць слухаць беларускую мову. Ведаеш, яна для іх як музыкальная тэрапія, да. І то есть людзі з розных краін, і яны прыслухоўваюцца, потым там пытаюцца, ці гэта польская, ці гэта украінская. Мы такія: не, гэта беларуская мова. Вось, будуць адбывацца такія спектаклі, і мы ўжо, далей у нас будзе неверагодна цікавыя такія спалучэнні розных жанраў. Гэта будзе от кутюр. У нас есть цэлая акадэмія мастацтва ў Іерусаліме, маладняк такі яркі, востры, які гэтым займаюцца, дызайнам, модай усяго, і мастакі, якія працуюць з беларускімі карэнямі, мастакі, якія працуюць, вось іх натхняе Марк Шагал. То есть гэта будзе папросту палітра самая яскравая, якая толькі можа быць. І ўжо да нас далучаюцца фотографы, якія хацяць папрацаваць з гэтым усім. І яшчэ ёсць вельмі цікавая ідэя спалучыць маладых, зусім малых дзяцей, якія толькі-толькі ўступаюць на гэты шлях мастацтва, і каб яны далучыліся да такіх ужо сталых і вядомых мастакоў, як Лілія з Паўлом, напрыклад, да, і таксама Ілля і Тацяна Кабавы, яны таксама з намі былі. Вельмі цікавыя акварэльныя працы ў іх. І мы хацім спалучаць некалькі такіх генерацый побач. Дарэчы, гэта выстава была вельмі цікавая і адметная тым, што там упершыню прысутнічалі толькі беларускія мастакі, выхадцы з Беларусі. І большая палова гэта былі выпускнікі мастацка-графічнага факультэта, як Якаў Браўды, мы з Паўлам, а таксама Ілля Кабаў і Тацяна Кабавы. І, дарэчы, яны на выставе выставілі вельмі цікавыя работы. У Тацяны была серыя анёлаў, гэтыя работы падабаліся многім. А вось Ілля Кабаў, у яго вельмі моцная акварэльная тэхніка. Ён выстаўляў сюжэты, шмат партрэтаў і сюжэты на персанажаў з Іерусаліма. Це была вельмі цікавая выстава. А таксама была упершыню прадстаўлена Ганна Сарапеня, яе ўсе ведаюць як спявачку оперную, але ж яна скончыла Шинкары, гэта коледж дызайну у Тель-Авіве, і ўвесь час яна
стварала графічныя лісты і стварыла іх больш 1000. Але вось толькі першы раз шырокая публіка змагла гэта ўбачыць. Ну что, мне кажа наш гукаінжынер, что відэо готовае. Мы ўключым там хвіліны на 2,5, але я думаю, что мы цалкам глядзець не будем гэты кавалак. Я сказала, что выбирайте любой кавалак. Ирена, мы поставим спочатку, а ты там просто тады, скажем так, маякни, что досыць я тут готовая там, скажем, прокомментовать эту ситуацию. Калі ласка. Не видим с тобой, они тут. Ну вось мы пазнаем тут не толькі Тацяну Тур, але і забітага лукашэнкаўскім рэжымам Алеся Пушкіна. Калі ласка, Ірена, што вось вы з гэтай нагоды, з гэтага перформанса хацелі нам расказаць? Я б хотела процитовать то, что Татьяна Тур мне рассказывала, як яны рабілі гэтую працу, які былі ў іх, ну, які был канцэпт. Гэта такі перформанс пра марнасць жыцця, пра тое, што людзям вельмі цяжка дамовіцца паміж сабой, і вельмі часта яны адмяняюць дзень адзін аднаго па няведанні ці па якой-небудзь іншым там прычынам, і ўвогуле такая бессэнсоўнасць дзеяння і неразумення, ну, яны так дасылаюць такую спасылку, як у пячоры Платона. Вось такі быў канцэпт у Тацяны і Алеся. Дарэчы, з'ёмкі вяліся недалёка ад музея Шагала ў Віцебску. Там яны сустрэліся з Шурай Пушкіным, і, дарэчы, яго сын прымаў удзел, ён здымаў гэты перформанс, да? Ведаеш, у нас у мінулым годзе наш фестываль, канцэрт вялікі адбываўся якраз у той дзень, калі мы дазналіся, што Алеся забілі. І я выходзіла як ведучая гэтага канцэрта, такого гала-канцэрт фестывалю, і я попросила, па-першае, расказала, хто такі Алесь Пушкін, па-другое, попросила, каб усе зрабілі хвіліну памяці. І мне потым падыходзілі людзі, гэта розныя людзі з Іерусаліма і увогуле. Яны сказалі, што гэта было вельмі важна, таму што я расказала, ну, якое увогуле становішча ў Беларусі, што для аўдыторыі было гэта вельмі важна зразумець, што Марк Шагал, імем якога называецца наш фестываль, смог пакінуць гэты Савецкі Саюз, да, уже там, і такім чынам ён стаў мастаком на весь свет і сваё жыццё захаваў. А Алесь Пушкін застаўся, і яго забілі. І я б хацела, каб Лілія і Павел, яны папросту яго сябры Алеся Пушкіна. Яны вельмі шмат рабілі, вельмі шмат пра яго ведаюць. Раскажы, Ліля, калі ласка. Дарэчы, я вучылася з Шурай Пушкіным у Менску,
у рэспубліканскай школе-інтэрнат па музыцы і выяўленчаму мастацтву імя Хрэмчыка. Я яго вельмі добра ведаю. І гэта сапраўды быў вельмі цікавы чалавек. І толькі зараз я открываю новые рысы грани яго творчасці. Мы з ім сябравалі амаль усё жыццё, пакуль мы не з'ехалі ў Ізраіль. І пасля сканчэння навучання ён прыехаў у Віцебск і ладзіў там, адкрыў сваю галерэю і ладзіў шмат перформансаў. І мы з Павлом прымалі ў іх удзел, і я думаю, Павел таксама нешта жадае. Так, потому что были такие перформансы, якіх я нават не ведала, што яны былі, дазналася толькі там ад вас з Павлом. Про Ісафата Кунцевіча быў вельмі цікавы перформанс, і як бы Олесь Пушкін паўтарае лёс Ісафата Кунцевіча. Як быццам бы гэта ён пра сябе здымаў перформанс. Паш, расскажы нам. Крыж і данёс яго до канца. І ніколі не здрадзіў сваёй радзіне. Так. Паш. Калі вспоминаць Олеся, Ліля яго ведала па сваёй школе, а потым ён прыехаў у Віцебск, і ён наўмысна выбраў Віцебск, таму што гэты горад быў звязаны з Шагалам, Малевічам, школай у Новіс. Я хацеў бы сказаць, што ў Віцебску гэта з'ява яшчэ трэба вывучаць, таму што ён просто зрабіў нейкі ренесанс у Віцебску. Тыя часы супалі з перабудовай, там з усімі гэтымі новымі падзеямі. І тое, што ён ламаў стэрэатыпы, вельмі шмат рабіў і выстаў, і запрашаў нейкіх асобаў, якіх мы толькі чулі, напрыклад, па прэсе. І вобраз жыцця яго, майстэрня, адзенне, паводзіны, і нават яго апошняе пажаданне для нас, калісьці ён на нейкі фотаздымак, што мой, ён напісаў у каментарах, это як запавет, што чаму ты не размаўляеш па беларускай мове, чаму твои дзеці не размаўляюць. Это як нейкі укор быў. І я пасля гэта неяк сорамна стала. А калі ён памёр, калі быў забіты, гэта наогул было такой выбух нейкі. Мы зразумелі, што наша місія мастацтва і несці беларускае слово ва ўсіх тых месцах, дзе мы знаходзімся, ва ўсім свеце. Тым больш, што нават калі беларусы не заявяць пра гэта, не будуць падымаць гэтыя пытанні, то нашы вязні будуць сидзець у турмах, у вязніцах, іх не будуць вызваляць, абменьваць. І мы павінны, гэта ніхто, кроме нас, гэта не зробіць. Гэта наша місія. Дякую. Дякую, Павел. Ірена, я вярнуся да, можа быць, фестываля яшчэ раз, але у такім, можа быць, шырокім сэнсе. Ці атрымліваецца праз фестываль, праз усіх тыя імпрэзы, якія вы ў межах фестываля ладзіце, прыцягнуць увагу грамадзянаў Ізраіля, якія не беларусы па паходжанні, а з іншых краінаў, там ці ввогуле нарадзіліся в Ізраілі, прыцягнуць увагу да Беларусі, да беларускай культуры, да беларускіх месаджаў, да беларускіх праблемаў. Як ўсё ж таки рэакцыя? Ці это чыста культурніцкая імпрэза, прыйшлі, паглядзелі, паслухалі і ўсё?
Не, ведаеш, я таму і распавяла тебе пра тое, што мы розныя генерацыі спалучаем на фестывалі і розныя ўвогуле розных людзей па паходжанню. То есть тых, хто ўжо нарадзіўся ў Ізраілі, ці тых, хто прыехалі там з розных іншых краін. Ізраіль жа гэта вялікі плавільны кацёл. Але я хацела вось яшчэ што сказаць, як у нас тут усё замешана, Лесь Пушкін і нашы палітвязні. Маладая мастачка Лідія Матвеева, якая зараз выставляла свае карціны, яна назвала іх блакітны ашкелон, яна пад ракетамі, пад абстрэламі малявала тыя разбурэнні будынкаў у сваём ашкелоне, якія адбываліся. Мальберт, тут свісцяць ракеты, сірэны, а ты малюеш. Але калі ёй было 12 год, і ў першай працы я пабачыла, і мне было цікава, ці ёсць у яе талант, ці павінна она развівацца як мастачка. І я звярнулася да Алеся Пушкіна, таму што мы з ім пазнаёміліся ў Нарвегіі, так было добра. Я яму паказала яе малюнкі і запыталася, ну што ты скажаш, ці трэба і развівацца там, ці ёсць які талант. Алесь Пушкін мне сказал, так, ёсць талант, вось табе кантакт Геннадзя Драздова, хай дзяўчына ідзе да яго і ў яго навучаецца. Ну, такая невялікая уже секрет, што Лідія Матвеева, гэта моя дачка старэйшая. Я пайшла да Геннадзя Драздова дамаўляцца на гэтай прыватнай заняткі. Яна яшчэ малая была, нідзе не навучалася, там ні ў школах, ні ў хлебавках, ні вучэльні ў ніякой. І яна ў яго вучылася. І кожны раз, калі вось, напрыклад, такая галерэя, як наша, адчынялася, я даю такое слово кожнаму мастаку, каб ён сказаў. Вось яна выйшла да мікрафона, яна сказала, па-першае, я хацела бы высказаць сваю падзяку да свайго настаўніка Геннадзя Драздова, які зараз знаходзіцца ў турме. І калі людзі з іншых краін, ізраільцяне напытаюцца, як так, мастак, что такое, яна расказвае, што, чаму, што атрымліваецца, што за рэжым зараз у Беларусі, чаму мастакі адны у турме, другие загінуў, забілі і гэтак далей. То есть і гэта таксама для нас вось такая пляцоўка, і бачыш уже колькі перакрыжавання ўсяго у нас атрымліваецца. І гэтыя, і мы ўжо, і гэтыя маладыя дзяўчыны, якія, яны робяць цудоўныя работы, якія прыцягваюць увагу ўсяго свету. І тое, што мы зараз будзем делать, мы робім каталог гэтых прац, гэтых художнікаў, мастакоў, які зараз у нас быў. Гэты каталог потым, ён будзе знаходзіцца ў бібліятэцы Кангрэса, у Оксфордзе, Кембриджскіх, усіх бібліятэках, у нас такія ўжо налажаныя кантакты. То есть все электронные сучасныя бібліятэкі універсітэцкія па ўсяму свету будуць мець гэтыя працы, дзе будзе напісана, што за мастак, дзе ён нарадзіўся, чым натхняўся, хто яго мастакі. І такім чынам мы будзем зноў і зноў узнаўляць і гэтых нашых герояў і тое, што такое Беларусь. Я прашу прабачэння, вот ад самага пачатку нашай размовы мяне вельмі так вось, скажем так, грызе думка, а што у вас за спіной за карціна? Ліля, скажи, калі ласка. Гэта карціна з выставы. Гэта «Пролятаючы над Віцебском» называецца. Гэта, Ліля, твоя спаша? Гэта моя карціна, і мы потым такія кубачкі надрукавалі вось з нашымі карцінамі. І таксама зрабілі кашулі з нашымі карцінамі, і ў Паўла ёсць такая кашуля. І такім чынам мы распаўсюджваем сваю творчасць. Трэба мне будзе выменяць кашулю Еўрарадыё на вашу кашулю. Мы вам зробім падарунак. О, можна сказаць, напрасіўся. Я да чаго пытаюся зараз, вось хочу просто адкрыць, каб узгадаць для сябе. Я калі быў у Канадзе з прэзентацыямі сваёй кнігі, там я сустрэўся з нашай беларускай мастачкай Алена Ляпко, якая даўно ўжо таксама з'ехала ў Канаду, і я кажу, нейкая, я не ведаю, там беларускія матывы, там нейкія настроі, там нейкія каларыты ў тваіх карцінах зараз, вот як ты у Канадзе малюеш, прысутнічаюць, ці ўсё ж таки ўжо ты мусіш подстраиваться
падлазвацца под мясцовыя патрабаванні, і больш ужо там канадскія нейкія ўжо там все такое канадскае маляваць. Яна кажа, канадские дорозы и канадские краявиды. ну кшталту таго, да, там вот там Торонто, там вот это все там ліхтар Торонто, дождь, там все такое. І яна кажа, безумоўна, і показывае мне картины за спиной. Вось тут виды Торонто, вось виды канадской природы. А вось гэта вось мой настрой, моя душа беларуская запатрабавала, і яна там намалявала. Дарэчы, калі вось бачылі у відэо з удзелам Івонкі Сурвілы, старшыні рады БНР, і за спиной стаіць такая картина пагоні. Вось гэта яе творчасць, яе пагоня яна намалявала. Так я вось да таго, што у вас, нягледзячы на тое, што вы жывіце, працуеце у Ізраілі, беларускія настроі, беларускія матывы, ну апроч таго, што вось тут у гэтай карціне яны прысутнічаюць, наколькі гэта важна для вас? Я думаю, што калі у кожнага мастака павінны быць карані. Калі чалавек не адчуваецца гэтых каранёў, ён не цікавы як мастак. Трэба вось свае традыцыі несці праз все жыццё. І тады мастацтва, ну, іншае, бачна, што яно глыбокае. А калі так выдумваць нейкія мімалётныя сюжэты, дык гэта і не цікава. Дык і жыццё мімалётнае, і твор мімалётны атрымліваецца. Паша, что ты так разумеешь про гэта? Ну, я так само згоден, что ну, я закаханы у Витебск, напрыклад, да, вельмі шмат займаўся гэтай справай супрацьразбурэння архітэктуры. І тое, што, напрыклад, у нас былі добрыя настаўнікі, якія уклалі ў нас гэтае пачуццё. І поэтому я мяркую, што ў сваіх працах павінна быць нейкія напаміны пра Беларусь, пра Вітебск, пра тыя мясціны, якія там нас хвалююць. Ну, адпаведна, і тое, што адбываецца тут, гэта ўсё перасыкаецца і павінна быць у нашых творах. Ну, Витебск для мяне вельмі шмат значыць. Так, ну что ж... Извините, я яшчэ хотела б дадаць, яшчэ тут адзіная не мастачка, а толькі спявачка. Але я тебе хотела б сказаць, што паўсюль по Ізраілі, дзе я спяваю беларускія песні, вы ведаеце, што я спяваю толькі беларускія, нашы старажытнія спевы. Да мяне заўсёды падыходзяць і кажуць: вось гэта, вау, цуд, што за магія, што у вас за мовы, ці сапраўды ёсць беларуская мова, як гэта гучыць. І людзі вельмі гэта адчуваюць. То есть на мои там канцэрты збіраюцца там з розных гарадоў і кажуць мне: там, калі будзеш у нас, калі ласка, пазаві, мы прыйдзем, прывядзем сваіх сяброў. Так што вось так. Так, на жаль, трэба нам завяршаць нашу праграму, таму спадарня прадзюсар, скажите мне, калі ласка, ці лёгка у сённяшніх умовах знаходзіць фінансаванне для таких вось наших, в прынцыпе, беларусацэнтрычных мерапрыемстваў, фэстаў у Ізраілі? Ну, у нас ёсць падтрымка, гэта мецэнаты прыватныя, які не хацелі б, каб вы іх называлі. І ёсць падтрымка ад мэрыі гарадоў, дзе мы працуем. Добра, ну давай зробім такі невялічкі анонс на бліжэйшыя, можа быць, дні, там месяцы, што б ты хацела анансаваць. Безумоўна, на жаль, зараз такія часы, што як раней лёгка немагчыма купіць там на які-нибудь лоукост квіточак, там Варшава, Тель-Авіў там ці Іерусалім, і зганяць на выставу ці на канцэрт. Але, ну, прынамсі, для беларусаў, якія знаходзяцца ў Ізраілі, ну ці побач, каб яны ведалі, куды можна завітаць. Праанансуй што-небудзь. Сябры, зазываю вас цікавіцца тем, што атрымліваецца ў фестывале Марка Шагала.
І наступнае наше мерапрыемства гэта будзе спалучэнне от кутюр, моды, дызайна і малюнкаў карцін з матывамі і колерамі Марка Шагала і спектакль на беларускай мове пра часы Марка Шагала з коміксамі. Там будзе вельмі незвычайны такі перформанс і спектакль. Дзе глядзець больш падрабязную інфармацыю? Facebook. Так, Facebook, у Фейсбуку ёсць сторонка фестываль Марка Шагала. Ну ці шукайце Ірыну Катвіцкую і пішыце, ўсё раскажуць і пакажуць. Ну а я дзякую нашим гостям. Ірына Катвіцкая, Лілія Павлова і Павел Сарапеня былі з намі у эфіры з далёкага, але такога блізкага нам сонечнага Иерусалима. Дзякуй вялікі. До сустрэчы і завітавайце на імпрэзы фестываля Марка Шагала. Дзякуй вялікі, трымаемся разам. Жыве Беларусь. Жыве вечна.